Кафедральны касцёл святого Францішка Ксаверыя ў Гродні залічаны да выдатнейшых помнікаў архітэктуры Вялікае княства Літоўскага. І сёння кафедральная базыліка з'яўляецца вельмі ценным і дарагім помнікам стылю барока на гэтых землях. Касцёл святого Францішка Ксаверыя звязаны перш за ўсё з дзейнасцю іезуітаў у Гродні. Яшчэ ў 1584 годзе кароль Стэфан Баторый стараўся, каб айцы іезуіты пабудавалі ў Гродні касцёл і калегіум, для чаго ён ахвяраваў 10 000 польскіх злотых. Жаданне караля здзейснілася намнога пазней, толькі ў 1622 годзе. Менавіта ў 1622 годзе ў горад Гродна прыбылі айцы-езуіты і тут абаснаваліся. Першапачатковы касцёл іх быў драўляны, невялічкі. Некаторыя гісторыкі гавораць, што гэты касцёл драўляны стаяў проста менавіта на гэтым месцы, дзе цяпер знаходзіцца фарны касцёл. І такім чынам распачалі сваю душпастарскую працу ў горадзе Гродна. Яны ўтрымлівалі школу, праводзілі ту школу, занімаліся моладдзю, навучаннем. Аднак заданнем езуітаў было, паводле пажаданняў караля, пабудаваць вялікі касцёл і калегіум. Складана было пачаць будаўніцтва новай святыні, таму што падчас войнаў горад часта палілі і рабавалі. Толькі 21 чэрвеня 1678 года біскуп Мікалай Слупскі асвяціў вуглавы камень пад будаўніцтва новага касцёла. Будаўнічыя працы пасоўваліся вельмі марудна. У 1683 былі пабудаваны толькі фундаменты і падзямелля. У 1697 былі ўзведзены сцены. У 91 прэзбітэры накрылі дахам. Сама будова вельмі цяжка праходзіла, таму што патрэбілася аж 5 год, каб толькі збудаваць фундаменты і падзямелле гэтага касцёла. Будова ўсёй святыні пайшла трошкі быстрэй, таму што ўжо ў 1700 годзе закончана будаўніцтва. Не хапала толькі купала і, канешне, не быў яшчэ паштукатураны касцёл. Але ўжо на зялёныя святкі, то есть на спасланне Духа Святога, у 1700 годзе тут ўжо правілася першая служба менавіта на этой урачыстасці. 6 снежня 1705 года хэлмінскі біскуп Тэадор Патоцкі у прысутнасці польскага караля Аўгуста II і рускага цара Петра I кансекраваў святыню, надаючы ёй тытул святога Францішка Ксаверыя. У 1709 годзе распачалі паяўляцца ўжо бакавыя алтары. І такім чынам касцёл набіраў свайго густу, сама свайго багацця. У 1736 годзе быў запраектаваны галоўны алтар і таксама запрасілі сюды рабіць гэты галоўны алтар Йоханнаса Шмідта. Конечно, он не быў вымаляваны, ён не быў пазалочаны, ён толькі быў зроблены з дзерава. Але на працягу 300 год ніхто гэты алтар так і не пазалаціў. Толькі мы сёння ўжо пасля кансакрацыі, пасля пажара, калі яго восстанавлівалі гэты алтар, мы яго даканалі той задумкі езуіцкай, якая была на пачатку яшчэ 300 год таму назад. У касцёле ёсць 12 драўляных алтароў у стылі барока і адзін мураваны. Самы старажытны алтар – гэта алтар святога Міхала Арханёла.
Гэта быў першапачатковы алтар цудоўнага абраза кангрэгацкай Божай Маці. З 1664 года ён быў перанесены са старога касцёла святога Пятра і Паўла. Перароблены і дапоўнены ў 1725 годзе. Ён заставаўся ў капліцы кангрэгацкай Божай Маці да пары ўзвядзення новага мураванага алтара, у сувязі з чым быў перанесены ў цяперашнюю капліцу. Алтар кангрэгацкай Божай Маці быў узведзены ў 1773 годзе гродзенскім езуітам Тамашам Падгайскім. У ім знаходзіцца цудоўны абраз кангрэгацкай студэнцкай Божай Маці, што з'яўляецца сапраўднай копіяй абраза Маці Божай Снежнай з Рыму. На Беларусі захавалася каля 40 абразоў Маці Божай Снежнай, намаляваных пераважна алеем на палатне. Адным з іх з'яўляецца абраз Маці Божай кангрэгацкай, прывезены ў сярэдзіне 17 стагоддзя з Рыма і перададзены канцлеру Альбрэхту Станіславу Радзівілу. З 1664 года гэты абраз знаходзіцца ў катэдральным касцёле святога Францішка Ксаверыя ў Гродні. Абраз прызнаны цудатворным. У 1666 годзе быў пастаўлены такі самарыюш цудаў Маткі Божай кангрэгацкай, і там было 112 цудаў распісана на аснове гэтых свідзецелей, якія атрымалі гэтыя цуды, альбо якія чулі пра гэтыя цуды, альбо якія бралі удзел в гэтых цудах відавочны. Гэтаму гэта было спісана ў той час, але цуды, дзякуючы Матці Божай кангрэгацкай, даконваюцца і па сённяшні дзень таксама. Я толькі 9-й год тут з'яўляюся пробашчам, і ўжо некалькіх такіх, скажем так, моцных, громкіх цудаў даканалася дзякуючы заступніцтва Маці Божай кангрэгацкай. Напрыклад, такое, як малады хлапчук павінен быў мець аперацыю на сэрца. Калі паехалі ўжо рабіць за граніцу аперацыю, аперацыя аказалась, што она не патрэбная. Таксама адна дзяўчына, которая хацела вельмі мець дзіцятка, радзіць, і калі была ўжо цяжарнай, урачы сказалі, што дзіцятка трэба абарціраваць, таму што яна не развіваецца і нічого з гэтага не будзе. Яна даверыла сваё дзіцятка, свой лёс Маці Божай кангрэгацкай, і праз 9 месяцаў нарадзілася зусім здаровая дзіцятка. У мінулым годзе прыйшоў малады хлопец і прынёс маленькую такую руку, зробленую з золата, цэлае плячо, і сказаў, што я хачу там завесіць. Калі я запытаўся, чаму ты хочаш завесіць, ён апавядаў такую гісторыю, што быў у аварыі і зламаў руку. І рука не зрасталася. І ўрачы ўжо сказалі, што няма ніякой надзеі, нават гразіць ампутацыя рукі. І ён аднойчы даведаўся пра наш абраз і прыйшоў, сказаў Маці Божай, што я аддаю табе сваю руку, таму што нам мне не патрэбна, яно не зрастаецца, і ўрачы ўжо нічога не могуць зрабіць. І на другі дзень рука распачала зрастацца. І такім чынам ён прыйшоў за мной паздароўся, рука яго была здаровая, моцная. Такім чынам атрымаў гэты цуд уздараўлення ад Маці Божай. Як і хацеў кароль Баторый, была пабудаваная цудоўная, вялікая і прыгожая святыня, даўжыня якой 60 метраў, шырыня 30 метраў. Галоўная нава узвышаецца на 21 метр, купал на 43 метры. Вежы ўзносяцца над горадам на 65 метраў. У святыні можа свабодна размясціцца 5000 чалавек. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей, Пане Божа, володару небесный, Божа Ойча всемогутный. Чаму называецца фарны касцёл? Таму што да гэтага часа у Гродні быў фарны касцёл, фара Вітаўта. Але ж ён моцна пацярпеў падчас вайны з рускімі войскамі, і касцёл фара Вітаўта, які стаяў акурат на другім боку плошчадзі, ён моцна пастрадаў і быў зачынены. І калі ўжо па указу імператара было надумана яго перарабіць на Сафійскі сабор, тады людзі распачалі прыходзіць у гэты менавіта касцёл езуіцкі, як яго раней называлі, касцёл езуітаў. Яны прыходзілі сюды і назвалі гэты касцёл фарным.
Фарным от слова «фарен» немецкого, значит прыхадскі касцёл, парафіяльны. І ад таго часу гэты касцёл распачалі называць яго фарным касцёлам. І па сённяшні дзень засталася гэта назва фарны касцёл. Хоць ён уже называецца базыліка катэдральная. Але па сённяшні дзень заўсёды пішацца, і людзі таксама называюць, куды пойдзеш у фарны касцёл. Падчас Другой сусветнай вайны будынак быў не вельмі пашкоджаны, таму ў 1942 годзе у святыню былі перанесеныя арганы з гарнізоннага касцёла. Якраз я вучылася тады ў Гродна у педінстытуце. Хадзіць студэнтам у касцёл было забаронена. І я хадзіла толькі не на імшу, а проста памаліцца вот да гэтых драўляных святых сваіх, якія я ведала, што святы Францішак Ксаверы – гэта мой святы, таму што я нарадзілася 3 снежня, а ён 3 снежня памёр. Гэта яго дзень успамінаў. І я гэта ведала ад нараджэння. І таму я прыходзіла ў гэты касцёл, калі толькі можна было сюды залезці як-небудзь, сядала дзе-небудзь і проста сядзела. З 1960 года па 1988 у парафіі не было святара. На працягу гэтых 28 гадоў вернікі збіраліся ў касцёле кожную нядзелю, чыталі святое пісанне, спявалі, затым ішлі ў працэсіі. У кожнага чалавека ёсць свой росквіт у касцёле. Калі расквітае яго душа перад Богом, раскрываецца. У 1960 годзе паводле загаду мясцовых улад пробашч парафіі ксёндз Казімір Шаняўскі павінен быў пакінуць касцёл. Касцёл быў афіцыйна закрыты. Але кожную нядзелю людзі збіраюцца ў касцёле і моляцца без святара і святой камуніі. Хочется сказать, что вот такая святыня, такая старинная, такая красивая, такая величественная была закрыта. Католики проходили, конечно, молились и отстаивали свои права, и не разрешали отдать властям это все на знищение. Я, конечно, сама в этом не участвовала, но люди старшие рассказывали, как тут лежали они крестом, и не щадя ни здоровья, ни сил отвоевывали все это. А где детей покрестить? А где все обженды справить католицкие? Негде было, настоятелей не было. Я сама помню, когда привезли на крещение сына в Барнадинский костел, то там власти стояли, было установлено дежурство, и целый день мы не могли попасть. Они все спрашивали, что вы тут ездите? Какое ваше дело, чего мы ездим? И все это было сделано инкогнито, без регистрации. А потом, когда приехал к нам примас Глемб сюда, сколько католиков ринулось, это было такое счастье. Это просто люди вышли все, кажется, все Гродно участвовало в этом. Все было такое потепление, отдушина. И когда вот появился уже первый наш настоятель, было открыто, это было счастье для нас всех католиков. У той час былі спробы замяніць касцёл на музей гісторыі, рэлігіі, а таксама на зал музычнай філармоніі. Дзякуючы гераічным старанням вернікаў, святыня перажыла гэтыя часы, засталася Божым домам. Толькі ў 1987 годзе савецкія ўлады пасля шматлікіх просьбаў парафіян дазволілі ажыццяўляць у касцёле імшу. У 1987 годзе улады дазволілі адпраўляць святую імшу 5 раз у год. У 1988 годзе парафія атрымала пробашча. Пробашчам стаў ксёндз Тадеуш Кандрусевіч, сённяшні арцыбіскуп, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Ён, як малады святар, прыехаў сюды да Гродна і распачаў сваю працу. Распачаў ад таго, што аднавіў касцёл, распачаў працы ў касцеле, таксама распачаў душпастарскую працу, тому што вернікі вельмі стаскаваліся па ісповедзі, па малітве, і поэтому праца распачалася.
1989 годзе тады ксёндз Тадеуш Кандрусевіч быў выбраны на першага беларускага біскупа. І такім чынам прыйшоў на яго месца другі пробашч, другі святар. І такім чынам жыццё парафіі аднаўлялася. – 15 снежня 1990 года папа Ян Павел II надаў касцёлу тытул меншай базылікі, а 13 красавіка 91-го святыня стала катэдрай новай гродзенскай дыяцэзіі. Касцёл святога Францішка Ксаверыя, сённяшняя катэдральная базыліка несумненна належыць да найбольшых і найвялікшых святынь барока, пабудаваных у 17 стагоддзі на землях Рэчы Паспалітай. Я слышала сама на месте, как записано было в книгах костельных, что наш алтарь должен быть в золоте. И вот в конце концов, его тут золота не было, он был такой деревянный, а теперь он в золоте. Это же счастье, это же благодаря Матці Боскай, Пренайсвятшей Троице, Пану Иисусу, wszystkim świętym, что так нам помогли. – 28 жніўня 2005 года ў Гродні адбылася вялікая ўрачыстасць, прысвечаная каранацыі абраза Маці Божай Кангрэгацкай папскімі каронамі і 300-гадоваму юбілею кансакрацыі катэдральнай базылікі. На знак удзячнасці Маці Божай за яе цудоўную апеку над нашай парафіяй, нашым горадам, гэты маленькі абразок, які мае толькі 18 на 22 сантиметры, быў каранаваны папскай каронай. Видим, над абразом вісіць маленькая карона. У 2005 годзе урачыста на ўзгорку бернардынскім ксёндз кардынал Казімір Свёнтак даканаў каранацыі гэтага цудадзейнага абраза. Шматтысячная працэсія вернікаў рушыла вуліцамі старажытнага горада за абразам Найсвяцейшай Маці, спевамі праслаўляючы яе веліч, молячыся аб заступніцтве і дапамозе. Каля пабернардынскага касцёла ўзвышэння Святога Крыжа адбылася галоўная святая імша, якую служыў яго эмінэнцыя кардынал Свёнтак. Падчас святой імшы цудадзейны абраз Маці Божай Кангрэгацкай быў укаранаваны папскімі каронамі. Со слязамі на вачах вернікі слухалі эмацыянальнае слово арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча, з біскупскай кансаграцыі якога распачалося адраджэнне каталіцкага касцёла на Беларусі і адраджэнне культу Маці Божай Кангрэгацкай. Мая святарская і біскупская паслуга на Беларусі і асабліва ў Гродні была непадзельна звязана з гэтым касцёлам і гэтым абразам. Добра памятаю, калі я быў яшчэ вучнем сярэдняй школы, бацька вадзіў мяне ў фарны касцёл да абраза Маці Божай Кангрэгацкай і гаварыў: «Хочаш добра вучыцца? Маліся да Маці Божай, якую таксама называюць студэнцкай. Дай нам ласку трывання ў навуцы Евангелія і касцёла, каб мы чынілі ўсё новае на славу Божую і для збаўлення людзей». Гонарам фарнага касцёла з'яўляецца гадзіннік з цікавай гісторыяй.
сам механізм гэтых часоў датуецца пачатак 16 стагоддзя. Кім былі зроблены менавіта гэтыя часы, невядома, але вядома тое, што гэтыя часы знаходзіліся на гарадской ратушы. Але калі была вайна і гарадская ратуша вельмі моцна была пашкоджана, сам механізм гэтага гадзінніка упаўшы быў на зямлю і некаторы час там знаходзіўся. Мы ведаем, што ліцэі езуіты гэта былі такія і гаспадарскія манахі. Яны гэты механізм гэтага гадзінніка забралі да сябе ў манастыр, якісьці час ён там у іх прабываў. А калі ўжо пабудавалі касцёл сённяшні мураваны і дабудавалі ў 1725 годзе новыя башні, новыя вежы, гэты гадзіннік быў занесены езуітамі менавіта сюды, на гэта месца. І такім чынам гадзіннік адбіваў гадзіны нашага жыцця. Потым штосьці з гадзіннікам сталася, ён не працаваў больш як 100 гадоў і быў проста на гэтай башні. І в канцы канцоў 1985 годзе знайшоўся такі актывіст, які заінтарэсаваўся гэтым гадзіннікам, менавіта Александр Меленкевіч, таксама яго сябры. Калі прыйшлі сюды, яны забачылі ў вельмі плачэўным стане гэты гадзіннік і распачалі працы. Гадзіннік з'яўляецца, так можам сказаць, прыраўнаваць да сэрца нашага горада. Так як кожны арганізм мае сваё сэрца, таксама і горад Гродна мае сваё сэрца, а менавіта яго сэрца знаходзіцца у фарным касцеле. Гадзіннік, які адбівае нашае жыццё. І як мы чуем, як ён цікае, цік-так, робіць свой бой, так як робіць чалавечае сэрца. І гэты гадзіннік з'яўляецца не толькі для вернікаў, для гаражан вельмі такім ветным знакам, вельмі такім сімвалічным знакам. Але мы ведаем, што каля нашага касцёла знаходзіцца турма номер 1. І на застенкай за касцёлам прабываюць людзі, адбываюць сваё наказанне, адбываюць сваю пакуту там у гэтай турме. І аднойчы гадзіннік быў пасля пажару, быў у касцеле. Пажар, гэты гадзіннік трошкі быў затрымаўся на некалькі дзён. І тады нават вязні гэтай турмы вельмі збунтаваліся, чаму часы не адбіваюць свой час. Для іх гэта сімвал свабоды, сімвал якой-то надзеі на будучыню, на жыццё. Гродзенская фара, якая была кансакравана 300 гадоў таму назад, перажыла багатую, а часам сумную гісторыю. Чым жыве сённяшняя катэдра Гродзенская? Чым жыве гродзенская парафія, якую мы называем парафія катэдральная? Каб адказаць на гэтае пытанне, хіба трэба звярнуцца да словаў, якія былі звернуты да апосталаў, словаў Езуса Хрыста, які даў нам гэтае заданне. Калі Езус Хрыстос адыходзіў з гэтага свету, ён сказаў сваім апосталам: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, удзяляючы ім хросту во імя Айца і Сына і Духа Святога». І гэтае заданне распаўсюджваецца праз усе вякі, і гэтае заданне спаўняюць ксяндзы і нашай парафіі. Толькі змяняюцца людзі, змяняюцца часы, і гэта значыць, што трэба змяняць якісьці формы, каб перадаць гэтую добрую навіну, каб перадаць гэтае і выканаць гэтае заданне. Таму у нашай парафіі існуе вельмі шмат розных колаў, вельмі шмат розных супольнасцяў, да якіх можна індывідуальна падысці і больш добрую навіну, якую дае нам Езус Хрыстос. У нашай парафіі вельмі шмат моладзі, з якой мы таксама спатыкаемся і якая з'яўляецца нашай будучыняй. Таму моладзь у нашай парафіі, яна мае асобную увагу, таму што гэта наша будучыня, будучыня нашай краіны. І калі наша моладзь у будучыні будзе вельмі добрай, то і наша грамадства будзе вельмі добрым. Калі ў фарным касцёле не было святара, калі не было таго, хто мог бы складаць эўхарыстычную ахвяру, вернікі яе складалі самі. Яны баранілі касцёл ад закрыцця, самі праводзілі набажэнствы, маліліся, даглядалі святыню, шэдэўр сакральнага мастацтва. Увесь гэты час Марыя была пад крыжам, дапамагаючы вернікам, якія са свайго боку трывалі пры ёй.
Сёння мы наведали з вами катэдральны касцёл святого Францішка Ксаверія ў Гродна. Дакрануліся да гісторыі, пазнаёміліся з сучаснасцю. Наша перадача заканчваецца, але мы з вами не развітваемся, а кажам да наступных сустрэч. Няхай добры Бог благасловіць вам і вашым сем'ям. Жадаю, каб кожны з нас адкрыў сваю дарогу да святыні.